Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, калейдаскоп культурных навін, вядомых імёнаў і памятных дат. На календары 4 чэрвеня і мы пачынаем праграму з адметных падзей у культурным жыцці нашай краіны. 1500 удзельнікаў сабраліся на 11-й фестываль нацыянальных культур, які сёння распачынаецца ў Гродна. Гэтая маляўнічая імпрэза не мае аналагу ў свеце. Фестываль аб'ядноўвае усе нацыянальныя меншасці, якія жывуць у Беларусі, і адлюстроўвае нацыянальную самабытнасць кожнага народа. Сярод гасцей сёлетняга фэсту дыпламаты, дэлегацыі гарадоў-пабрацімаў і 800 непасрэдных удзельнікаў, прадстаўнікоў 37 розных нацыянальнасцяў. Упершыню ўдзел у фестывалі прымаюць выхадцы з США, Нігерыі, Сірыі, Шры-Ланкі, а таксама Чачні. Сёння пасля ўрачыстай цырымоніі адкрыцця фестывалю пачнуць працаваць нацыянальныя падворкі. А плошча Леніна ў Гродна стане велізарнай канцэртнай пляцоўкай. Сярод новаўвядзенняў, якія чакаюць гасцей фестывалю, стварэнне этна-аранжарэі, музей хатніх прылад розных народнасцяў, а таксама дэманстрацыя нацыянальных гульняў, такіх як лапта, гарадкі ці маджонг. У парку імя Жылібера для наведвальнікаў будуць ладзіцца розныя майстар-класы і, канешне, свята не абыдзецца без музычных імпрэз ад прадстаўнікоў усіх нацыянальнасцяў. Далей у праграме галерэя знакамітых імяніннікаў, і мы пачнем яе з балетнага мастацтва. Сёння свой 70-гадовы юбілей адзначае легенда беларускага балета, народная артыстка нашай краіны Людміла Бржазоўская. Будучая зорка балета нарадзілася ў сям'і беларускага жывапісца Генрыха Бржазоўскага, а яе дзед, выхадзец з беднай польскай шляхты, быў чырванадрэўшчыкам і афармляў чырвоны касцёл у Мінску. Сама Людміла абрала для сябе мастацтва танца і роўна 50 гадоў таму прыйшла ў беларускі тэатр оперы і балета, дзе першай яе сур'ёзнай партыяй стала Сальвейха ў балеце «Пергюнд». Менавіта Людміла Бржазоўская першай на беларускай балетнай сцэне выканала партыю «Кармен», якую, дарэчы, параўноўвалі з выкананнем самой Маі Плесецкай і якраз на карысць беларускай балярыны. У творчай калекцыі славутай танцоўшчыцы галоўныя партыі амаль ва ўсіх балетах нашага тэатра. А сярод вучаніц вялікай артысткі вядомыя балярыны Вольга Гайко, Людміла Кудраўцова, Марына Вежнавец, Марына Прамонова і Людміла Хітрова. Сёння, каб павіншаваць сапраўдную легенду з юбілеем, мы запрасілі яе ў нашу гасцёўню. У студыі праграмы «Калейдаскоп» мы рады вітаць славутую беларускую балярыну, народную артыстку нашей краіны Людмилу Бржазоўскую. Здравствуйте, Людмила Генриховна. Позвольте вас поздравить с юбилеем. Известно, что балет, он безумно красиво смотрится из зрительного зала. Но понятно, что до этого на репетициях это титанический труд. На ваш взгляд, балериной действительно нужно родиться или есть еще какие-то составляющие, без которых примой на сцене не стать? Вы знаете, наверное, и то, и другое. Потому что, когда приходишь в балет, это может быть дело случая. Я попала туда, возможно, случайно, а может быть, меня привела судьба. Но я на протяжении всей своей жизни очень любила балет и служила ему преданно, с удовольствием, с радостью. И мне кажется, что я счастливый человек, потому что у меня такая прекрасная профессия. Судьба меня сводила с такими людьми, с моими педагогами. И, наконец, встреча с Валентином Николаевичем Елизаревым. Это прекрасный балетмейстер. Его спектакли с величайшей категории. Вас действительно называют величайшей балериной нашей страны. Вам рукоплескали лучшие мировые сцены, но все-таки, современным языком говоря, суперзвездами балета становятся далеко не все. Что в вашем случае конкретно, на ваш взгляд, позволило вам добиться такого результата? Встреча с людьми разными, не только балета, но и искусства вообще. В детстве, наверное, мои родители. Папа был художником, я все время вращалась в этой атмосфере. Моя мама, она безумно любила балет. И когда она была маленькой девочкой, мечтала стать балериной. И, пожалуй, это была самый большой критик мой, который
всегда говорил, что хорошо, но и что плохо. Насколько я знаю, вы и сами рисуете, поскольку ваш отец тоже известный художник. Насколько вы меняетесь, когда беретесь за кисть? Вы знаете, что это вот как-то приходит само по себе. Раньше мне хотелось что-то рисовать, когда я готовила какой-то новый спектакль. Просто образ, который я создавала, он вытеснял из меня еще что-то такое, совсем другое, то, что невозможно сделать в балете. Очень мне нравится природа, я люблю рисовать маслом, люблю акварель карандашом. Но я не художник, я балерина, и, к сожалению, очень мало времени остается для того, чтобы рисовать. Ну хорошо, давайте тогда поговорим о ваших ролях. У вас было их великое множество, но, может быть, вы какую-то отдельную отмечаете, которая по характеру персонажа, может быть, по манере исполнения подходит вам максимально близко? Самая любимая моя роль – это, конечно, спектакль «Лебединое озеро», потому что здесь две роли. Роль Адили, черный лебедь, и белый лебедь. К ней я долго шла, и нужно было много работать на протяжении всей своей жизни. И, конечно, я много осмотрела, ездила в Большой театр, видела Уланову, гениальную Майю Михайловну Плесецкую. Конечно, встречи с такими великими людьми, они дают свои результаты и плоды. Может быть, немного грустный вопрос, но все-таки есть ли какая-то роль, может быть, которую вы не сыграли и о чем сейчас жалеете? У меня на протяжении всей моей жизни было так много ролей, и они были такие насыщенные, такие интересные. Это всегда делалось с очень хорошими репетиторами, с очень хорошими балетмейстерами. И поэтому я бесконечно благодарна им. И вот нынешнее поколение, с которым я работаю, это Ольга Гайко, Марина Вежновец, Людмила Кудрявцева. Они все выпускники нашего училища. Конечно, хочется пожелать им тоже таких хороших встреч, дальнейших таких творческих успехов и много хороших ролей. Ну что ж, мы к этим пожеланиям присоединяемся. Спасибо вам большое за действительно интересный разговор. И с юбилеем вас еще раз. Спасибо огромное. А я нагадаю, што сёння калейдаскоп віншаваў з юбілеем сапраўдную легенду айчыннага балета, народную артыстку нашай краіны Людмілу Бржазоўскую. Мы працягваем праграму. Таксама ў гэты дзень магло б споўніцца 70 гадоў выбітнаму беларускаму рэжысёру і сцэнарысту кіно і тэлебачання Віктару Шавялевічу. Больш 30 гадоў майстар прысвяціў стварэнню дакументальных, мастацкіх і відэастужак. У агульнай колькасці іх больш 70. Рэжысёр-пастаноўшчык дакументальнага і ігравога кіно Віктар Шавялевіч быў мастацкім кіраўніком беларускага тэлебачання, узначальваў кінастудыю «Крынь», працаваў галоўным рэжысёрам беларускага відэацэнтра. І менавіта ён быў першым рэжысёрам, які ў 1987 годзе зняў тэлевізійную пастаноўку беларускага балета. Цыкл зваўся «Стварэнне». Праз год рэжысёра ўзнагародзілі дзяржаўнай прэміяй нашай краіны у намінацыі «Кіно і тэлебачання» за дакументальныя стужкі «Шлях да святыні», «Блага стварай» і «Місія патрыярха». А ў 99-м Віктар Шавялевіч атрымаў спецыяльную прэмію прэзідэнта Рэспублікі Беларусь за духоўнае адраджэнне. Далей у праграме звернемся да сусветнай літаратуры. Сёння спаўняюцца юбілейныя 205 гадоў з дня нараджэння амерыканскай пісьменніцы, аўтара знакамітага рамана «Хаціна» дзядзькі Тома Гаррет Бичерстоу. Будучая пісьменніца з'явілася на свет у сям'і вядомага ў той час багаслова і прапаведніка Лаймана Бичера. І ў маладосці працавала настаўніцай у школе для дзяўчынак. Менавіта таму ў сваіх першых творах пісьменніца выступала гарачай абаронцай жаночай адукацыі і толькі потым змяніла тэму на знішчэнне рабаўласніцтва. У 1852 годзе убачыў свет яе самы вядомы раман «Хаціна» дзядзькі Тома. У адказ на праклёны і абвінавачванні, якія пасыпаліся на пісьменніцу за гэтае выданне, яна выпусціла ў свет новы раман «Ключ да хаціны» дзядзькі Тома, у якім пацвердзіла, што сюжэт узяты з самога жыцця да драбнюткіх падрабязнасцяў. У сярэдзіне мінулага стагоддзя дом у Брансуіку, штат Мэн, дзе былі напісаны раманы, улады ЗША ўключылі ў спіс нацыянальных гістарычных помнікаў ЗША. Далей зменім тэму на музыку і ўспомнім выбітнага
прафесійнага дырыжора, якога ў савецкую эпоху звалі не інакш як уладаром аркестраў. Сёння спаўняюцца 113 гадоў з дня нараджэння народнага артыста СССР Яўгена Мравінскага. Больш за ўсё ён вядомы як непараўнальны выканаўца музыкі Шастаковіча. Спалучэнне іх талентаў стала бадай самым вялікім дуэтам кампазітара і выканаўца ў 20 стагоддзі. Дарэчы, у знак павагі кампазітар падараваў дырыжору партытуру 8-й сімфоніі са сваім аўтографам. І потым Яўген Мравінскі ўсё жыццё выконваў сімфоніі толькі па гэтай партытуры. Апроч таго, любімымі аўтарамі дырыжора былі Вагнер, Чайкоўскі, Вебер, Бартак і Стравінскі. За выкананне іх твораў дырыжор разам з рознымі аркестрамі шмат гадоў збіраў галоўныя прызы на міжнародных конкурсах і фестывалях. Зорныя блокбастары адзін за адным, Оскары і залатыя глобусы, статут амбасадара добрай волі ААН, Брэд Піт побач і 6 дзяцей у хаце. Калі коротка, гэта тое, што вядома ўсяму свету пра наступную імянінніцу гэтага дня. Сёння дзень нараджэння Анджаліны Джолі. Менавіта яе часцей за іншых завуць самай прыгожай жанчынай планеты, але ж сусветныя кінаўзнагароды даюць не толькі за знешнасць. Масавая публіка добра ведае ролі Джолі ў баевіках «Солт», «Містер і місіс Сміт» і стужках пра Лару Крофт. Але ж ёсць у кар'еры актрысы і стужкі высока адзначаныя кінакрытыкамі. Адна з першых – «Джия» – біяграфічная драма пра жыццё і смерць супермадэлі 70-х Джия Каранджы. Услед за ёй на экраны выйшла «Перапыненае жыццё». За ролю дзёрзкай сацыяпаткі у гэтым фільме Джолі атрымала свой першы залаты глобус і прэмію «Оскар» за лепшую жаночую ролю другога плана. А былі яшчэ глыбокая драма «Падмена» і эфектна-загадкавы «Турыст», дзе Джолі з'явілася на экране ў пары з Джонні Дэпам. А зараз у праграме мы зноў вернемся на радзіму. Бліжэйшыя хвіліны прысвецім найболей цікавым культурным падзеям беларускай сталіцы. Чаму менавіта арт-аб'ект? На гэтае пытанне адказалі ўдзельнікі ўсебеларускага арт-фэсту «Таму што» ў сталічным палацы мастацтваў. Аб'ект гаворыць сам за сябе, сцвярджаюць аўтары, прафесійныя мастакі і студэнты. Ён вельмі актыўны ў візуальным плане, разлічаны на эмацыйную рэакцыю, створаны з розных матэрыялаў і перадае творчую ідэю шляхам непасрэднага ўзаемадзеяння з публікай. Мастакі, не абмежаваныя ў выбары матэрыялу, рабілі свае творы з металу, дрэва, шкла, тэкстылю, паперы і іншых часам нечаканых прадметаў. Галоўнае ператварыць простыя формы ды побытавыя рэчы ў мастацкі вобраз з арыгінальнай ідэяй і глыбокім зместам. У арт-прасторы «Кніжная шафа» праходзіць выстава выбраных фатаграфій вядомага фотамастака Міхаіла Гаруса. Праект быў створаны напрыканцы 80-х з дапамогай павільённай камеры вялікага фармату. Аўтар выхаваны ў старых традыцыях фотамастацтва, не давярае лічбавым тэхналогіям і дае магчымасць гледачам паглыбіцца ў таямнічую атмасферу амаль забытага сёння сапраўднага светапісу. У фотаздымкаў мастака асаблівая аўра, народжаная дзякуючы архаічнай тэхналогіі і простым сюжэтам. Усе яны вытрымалі выпрабаванне часа, мы захавалі свае магічныя здольнасці і сэнсы. У дзень святых роўнаапостальных Кірылы і Мефодыя і ў гонар дня славянскага пісьменства і культуры лаўрэат міжнароднага конкурсу па звонаваму мастацтву, кандыдат мастацтвазнаўства Алена Шадзько прадставіла сваю кнігу «Звон Белай Русі. Тысячагадовыя традыцыі». Аўтар па блаславенні ганаровага патрыяршага экзарха ўсёй Беларусі мітрапаліта Філарэта на працягу 9 гадоў наведвала больш 280 храмаў Беларусі, размаўляла са святарамі і званарамі, апісвала званы і фіксавала іх гучанне. Адначасова яна даследавала архівы Літвы, Расіі, Польшчы і Беларусі, а таксама музеі нашай краіны. Па словах мітрапаліта Філарэта, кніга і відэададатак да яе дапамогуць узнавіць традыцыі звонавага мастацтва, стануць дапаможнікам для святароў і званароў, усіх, каго цікавіць званарства і гісторыя Беларусі. У імпрэзе прынялі ўдзел міністр культуры Беларусі Барыс Святлоў, прадстаўнікі мастацтва і навукі, духавенства і старэйшыя званары краіны.
Напрыканцы праграмы нагадаем, што да 1 ліпеня яшчэ можна паспець падаць заявы на ўдзел у нацыянальнай літаратурнай прэміі. Рэспубліканскі творчы конкурс сёлета ладзіцца ўжо ў другі раз. Свае творы, надрукаваныя ў минулым годзе, на конкурс могуць прадставіць як самі літаратары, так і творчыя саюзы, выдавецтвы, рэдакцыі і арганізацыі культуры. Як і летась, у конкурсе 7 намінацый: лепшы твор ці зборнік паэзіі, прозы, драматургіі, публіцыстыкі і літаратурнай крытыкі, а таксама лепшы дэбют і лепшы твор для дзяцей і юнацтва. Цырымонія ўзнагароджання пераможцаў адбудзецца 4 верасня ў Рагачове падчас святкавання 23-го дня беларускага пісьменства. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць сёння. Калейдаскоп культурных навін можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» у інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на «Беларусь-3».